Вася, иди сюда. Национальную идею тебе принес. Беларусь як одна команда. Ну, гэта уже мне больше подобаецца. Для беларусу павінна быць Беларусь 1%. Каб кожны чалавек на сваім месцы зрабіў менавіта падваенне, патраенне і на працягу 2-3 поколений. Выпускаем нашу передачу, а потом замеряем, через некоторое время рост доходов у граждан. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаете я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю всіх слухачів Єврорадіо. У ефірі черговий випуск програми «Ідея X». І програми, падчас якої ми протягуємо формулювати, промовляти, намацувати білоруську національну ідею. Як звичайно, ведучий у студії Максим Гарунов, Змітер Лукашук і наш сьогоднішній гость, незалежный экономист Ярослав Романчук. Добрый день, Ярослав. Притание, сябры. Ярослав, а вы не здзівіліся, калі я запросил экономиста поразважаць про такую аморфную з'яву, як национальная идея? Я здзівіўся, чему так поздно, потому что 10 годов тому я официально заявил о том, что национальная идея Беларусу повинна быть Беларусь 1%. Что это такое 1%? 1% сусветной экономики. Сегодня Беларусь займае 0,7%, нават ни одной десятой нема. И для того, как Беларусь была на мапе Европы, у свете, как яна, в ogóle треба, как усе институции, организации, там, думки, философы, экономисты, бизнесовцы працавали менавіта на гэту мэту. Калі Беларусь будет 1% сусветнага ВВП, значит, мы будем працаваць у 10 раз лепш, и беларусы, безумоўно, тады будут мець вельмі стабільную, вельмі добрабытную краіну. Я зараз уявіў сабе сітуацыю, вот акурат зараз, цяпер у гэты час, по полях развозять трактары и гной разбрызгивают по полю. Приходит Ярослав у своих шиблетах лакированных по полю, так обтрахивающий гной с ног. Вася, иди сюда. Национальную идею тебе принес. 1%. Так ён, кожны трактарыст. Для нацыянальнай ідэі в ogóle пра інтэлектуальнай эліты, пра людзей, якія з'яўляюцца як бы арыстакратамі ў сваёй краіне менавіта з пункту гледжання некага інтэлектуальнага нематэрыяльных актываў. І для них, вот навошта мы працуем, так? Вот з пункту гледжання, вот калі там у Амерыцы недзе яшчэ, так? Вось твае там дзяды, твае там матка з бацька заставілі табе нейкія там актывы, так? Твоя мэта некая такая сямейная, там прыўмножыць, зрабіць там у 2 разы, у 3 разы больш. Вось такая мэта пункту гледжання матэрыяльных рэчаў, ну і захаваць сямейныя нейкія традыцыі. У Беларусі кожнае пакаленне па сутнасці начала з нуля. Вось маё пакаленне з нуля, пакаленне маіх таксама бацькоў з нуля пачынала, таму што была калектывізацыя, ўсю землю забралі. Там іх таксама было, там гэтыя граніцы перастаўлялі. І вось калі у нас будзе нейкая такая ідэя, што на ўзроўні хатняга гаспадарства ў сям'і трэба памножыць там у 2 разы, прынамсі, тое, што заставілі бацькі, на ўзроўні краіны памножыць там у 2 разы, 3 разы тое, што заставілі там тыя пакаленні, тады будзе нейкая накірунак рухацца наперад. А я кажу, што гэтая мэта, гэта не 100 мільярдаў даляраў ВУП у 2025 годзе. Гэта падваенне, гэта значна пашырэнне месца Беларусі ў свеце. Гэта тое, што па сутнасці з'яўляецца такім заданнем для ўсіх інстытутаў, для ўсіх там колаў, таму што толькі разам можна зрабіць. Не можа адзін прэзідэнт зрабіць, не можа адзін мільярдэр зрабіць, не можа там Вася з калгасу зрабіць. Гэта тое, што павінны гэтыя рамкі правілы гульні зрабіць такімі, так, каб кожны чалавек на сваім месцы зрабіў менавіта падваенне, патраенне і на працягу 2-3 пакаленняў. Тады гэта будзе поспех. Вот, знаете, я тут из Россиюшки понаехал. Владимир Владимирович Путин такую же самую национальную идею предложил, уж не помню сколько лет назад, и она звучала примерно, ну вот, так же, как вы сейчас предлагаете. Он предложил удвоить ВВП. Вот. А недавно он заявил, что мы должны занять какое-то 5-е там, или 6-е место. Вот, догнать Португалию. Да, ну, перегнать. Вот. Ну, то есть, в общем, Александр Егорович тоже вот регулярно играет в цифры. Он говорит о том, что всем по $500, ну, то есть по 1000 рублей. И, как мы видим, это не очень работает. Існує одна адрозненне. Калі ён кажа у межах там $500, так, альбо там некая там пяцёрцы сусвету по ВУПу, так,
тут гаворка ідзе пра тое, каб Беларусь больш вось сучасная была, больш важная была на мапе свету. Калі будзе купляць тавары і паслугі беларусаў там у памеры 1% ВВП, гэта я вам скажу недзе там сёння 59-60 у нас, і гэта 0,7. Ну, умножьте на 100, так, на 10, тады гэта будзе недзе там 600 мільярдаў доляраў. Гэта тое, што дазволіць кожнаму з нас, какой еўрапейцу, азіяту, там, на дальняй дугі, на такой дугі, усведаміць, што есть такая краіна Беларусь. І што яна такое зрабіла, што мы купляем іх паслугі, іх тавары. Вось, і гэта зноў гэта мае вось нейкую там ўзровень культуралагічны, гэта ўзровень цэннасны, вартасны і інстытуцыянальны. І менавіта тое, што павінна вось у гэтым канцэпце ёсць роля кожнага. І роля філосафаў, і роля культуролагаў, і літаратараў, і эканамістаў, і палітыкаў, усіх, таму што гэта тое, што па сутнасці з'яўляецца адказам на пытанне, ці вы добра працуеце як нацыя, ці не. Вось. Ці на беларускай мове размаўляеце, на расейскай, ці на польскай, ці на прыехаўшых, ці на кітайцаў, але гэта будзе made in Belarus. Альбо там зроблена ў Беларусі, альбо сделана в Беларусі, нема значэння. Вось такая, як Ірландія, калі пачынала ў 1960 годзе, у них было на душу насельніцтва там 600-700 доляраў. Вось яны ў 100 разоў за 50 гадоў павялічылі свой дабрабыт і абагналі нават United Kingdom, Великобританию. Так само у нас, мы так само можем абагнаць Россию, абагнаць Украину, абагнаць нават Польшу, калі мы будем рабіць усё як вось менавіта як одна команда. Беларусь як одна команда. Ну вот гэта ўжо мне больш падабаецца, потому что пакуль я зрабіў две высновы, что нацыянальная ідэя нам ўсё ж таки патрэбна, бо былі у нас людзі, якія казалі, што не трэба нам ніякай нацыянальнай ідэі. Па-другое, подвоить значение Белоруссии в свете. Не подвоить, а 10 раз упавеличить. Это не то же самое. Да, но это не национальная идея. Не. Простей кажучи, это павялічыць свой добробыт. Это не только добробыт павялічыць. Павялічыць добробыт гэта ідэя на ўзроўні хатняй гаспадаркі. Вось я атрымаў там кватэру, нейкія там зямлю кавалачак ад сваіх бацькоў. Ну я працую так, што потым я перадаю гэта сваім там дзецям, унукам, і ў мяне там нейкі там такі гіпотетычны баланс, я кажу, ну вось мне мои бацькі далі мне там актываў на 10 тысяч доляраў, а я вам перадаю на 100 тысяч доляраў. О, я молодец. Гэта, але калі мы кажам пра хатнюю пра краіну, гэта поспех складаецца не столькі з дабрабыту там і з поспехаў канкрэтнага чалавека, колькі з поспехаў і паспяховасці інстытутаў, арганізацыяў і таго драйву, якія могуць даць менавіта людзі інтэлектуальныя. Калі, напрыклад, інтэлектуальныя арыстакраты ў Беларусі, я кажу менавіта ў такім добрым пазітыўным сэнсе, тыя, якія генеруюць нематэрыяльныя актывы ў постаці ідэяў, рэкамендацыяў, нейкіх там твораў, культуры, альбо там менеджменту, альбо эканомікі, яны добрую матрыцу склалі, якая з'яўляецца прымальнай для там асноўных эканамічных, сацыяльных гульцоў, тады на выхадзе праз адно-два пакалення, таму што менавіта гэта мэта на 2 пакалення, Беларусь будзе і незалежная. Ніхто не будзе тады спрашацца, ці незалежная Беларусь, ці незалежная. Ці ёсць суверэнітэт, ці не. Гэта будзе сучасная, сусветная там краіна, якая не толькі там на мапе ООН таксама існуе, а ў нашым рэгіёне. І я думаю, што іншага шляху да таго, каб потым і стварыць попыт і на дэмакратыю, і на нейкія там іншыя інтэграцыйныя аб'яднання няма. Таго Прыворскага мы ўсе разумеем і памятаем, калі казаў, што калі там 7-8 тысяч доляраў вуп на душу чалавека складае, тады попыт на дэмакратыю, там на нейкія вартасці матэрыяльныя, нематэрыяльныя, яны павялічваюцца. Таксама у нас. У нас таксама мы яшчэ жывем, там балэндамся паміж там 5,5-6 тысяч, і гэта яшчэ такая не вельмі добрая лічба. І калі мы зноў у нас будзе 15, 16, 20 тысячаў, тады я думаю, што ніхто не будзе сумнявацца ў тым, што Беларусь як незалежная еўрапейская дзяржава атрымалась.
То есть, ну, грубо говоря, из того, что вы сказали, следует, что у белорусов до сих пор не получается быть по 500, ну и больше, Так. и, там, и по 5000, и по 50 тысяч, как вы сказали, у финнов, только потому, что когда они слышат гимн, нынешний гимн, да, у них на глазах не наворачиваются слезы. А когда поднимают флаг, они на этот флаг смотрят, но, в общем, без трепета в сердце. Не-не-не. Ну, то есть, ну, грубо говоря, степень вовлеченности, вот эмоциональной вовлеченности, это меньше. вот как белорусов в свою страну, да, она радикально ниже, Безумовно. чем у литовцев в свою Литву. Вельмі добрае слово, таму што наконт менавіта гэтай вовлечёнасці, таму што вось калі нават мы возьмем гэты апошні сюжэт з каровамі абосранымі, цытую нашага прэзідэнта, вось чаму яны такія? Вось я, напрыклад, таксама я меў, калі быў малым дзіцём, так я пасвіў карову у сваёй цёткі, там у сваіх там сваёй сям'і, таму што мы жылі ў мястэчку, так? І там кожная карова была вылізана, там вельмі там ласніца, там все было добра, потому што яны былі прыватнымі. І гэта відавочная рэч, калі прыватная, і сам Лукашенко казаў неаднакратна, што вось калі будзе прыватна, тады і парадак ёсць, і там і чысціня, і выдайнасць, усе кампаненты ёсць таго, каб гэта было дабрабыце. Чаму ён не разумее гэта на ўзроўні дзяржавы, я дагэтуль не разумею. Таму што як толькі выключаецца вось гэта такі здравы смысл, як кажуць, там і рассудак з пункту гледжання ўзаемаадносін людзей, а ўключаецца нейкі там марксізм, бальшавізм, там дзяржаўнасць, не ведаю што, тады вось і каровы такія, і дарогі там лацябства, і стройка ў нас такая, што не дай Бог, і ўсё проста ляціць. А чаму? Таму што вось узровень нават, і тут зноў мне там сур'ёзнае нараканні з пункту гледжання нашай інтэлектуальнай эліты, таму што нават калі паглядзім там, што уяўляе сабой не толькі там номенклатура, так, але апазіцыя, там культуралагічныя людзі. Вось у нас, на мой погляд, нейкі там антылібералізм, ён зашыты ў нейкі там падкорках. Нават паглядзіце на палітычныя праграмы, на лозунгі, на тое, якія дыскурсы ёсць наконт там прыватызацыю ў Беларусі. Гэта ўсё непрыманне прыватнай уласнасці, а прыватная ўласнасць дае менавіта вось той жар у вочах, які чалавек бачыць, калі ён перш за ўсё працуе на сваім, а потым калі ён зразумее, што і падаткі, і грашовая сістэма, і суды, там і паліцыя, усё працуе на яго, таму што гэта яго людзі, ён і кантралюе, ён з німі супрацуе, і вось гэта сінергія і з'яўляецца часткай вось менавіта таго драйву, які будзе ў беларусаў, калі мы менавіта будзем працаваць у гэтым рэчышчы. То есть, насколько я понял вас, вы как экономист будете добиваться от белорусов этой термин, я не знаю, как он звучит по-белорусски, роста степени вовлеченности граждан в работу государства. І атрымліваецца толькі тады, калі ёсць перш за ўсё з пункту гледжання сённяшняй Беларусі эканамічная дэмакратыя. Вось зямля. Калі будзе зямля прыватная, я кожны раз кажу, без прыватнай уласнасці на зямлю ў Беларусі немагчымы дабрабыт. Таму што людзі працуюць, людзі павінны на сваёй зямлі працаваць. Поспехі Новай Зеландыі, Чылі сведчаць пра тое, што калі земля прыватная, калі людзі могуць кааперавацца і рабіць добры бізнес, і яны патрыёты Новай Зеландыі, патрыёты Чылі, таму што я размаўляю там з навукоўцамі гэтых краінаў, вось за 30-50 гадоў гэтыя краіны выйшлі з стану, калі яны былі ў 3 разы там, можа, беднейшы за нашы, у стан сярэдне развітых краінаў з добрым дабрабытам, куды ўжо едуць мігранты. Вось. І зноў актывы. У нас, напрыклад, вось такі прыклад, нейкі калхозны рынок там нейкім сярэднім альбо малым мястэчку Беларусі. Чаму гэты рынок павінны быць там на ўласнасці ісполкама? Я не маю чым, прадайце, аддайце людзям, якія там жывуць. Потым яшчэ адзін прыклад добры, буквально сёння, там учора заява Еўраопта, што Еўраопт рабіў эксперымент у Аршанскім раёне, яны ўзялі прадпрыемства стратнае Белкаабсаюза, давялі іх да нейкай там рэнтабельнасці, зрабілі там парадак, і выснова, дайце нам яшчэ. 10 Белкаабсаюз гэта 10 тысяч адзінак па ўсей краіне. Мой пункт гледжання, каб менавіта беларусы былі гаспадарамі сваёй зямлі, аддаць ім. Менавіта мясцовым прадпрымальнікам, менавіта мясцовым людзям, каб яны былі гаспадарамі гэтых актываў, а не аддаваць нейкай структуры, якая мае там дах, нейкія там звязкі з органамі кіравання нашай улады. Таксама, напрыклад, як браць ужо вялікія прадпрыемствы, Бел, там взяць там Беларусь-Калій.
25% пенсійному фонду, 20% дайце там тым людям, якія могуць купляць акцыі гэтага прадпрыемства на нашай беларускай фондавай біржы. Вось таксама ўсе нашы буйныя прадпрыемствы зрабіць менавіта міжнародныя стандарты кіравання. Вось цябе менавіта удзел у кіраванні нашымі актывамі, нашай краінай. І калі чалавек будзе видець, што бачыць, што ён вось заробак такі, пенсія такая, але дывідэнды ён атрымлівае ад 20 беларускіх актываў менавіта такія, добрая краіна. То есть смотри, как товарищ предлагает оценивать результаты нашей работы. Выпускаем нашу передачу, смотрим на улицы, районы Минска, которые она покрывает. А потом замеряем, через некоторое время, рост доходов у граждан, количество нарушений правил дорожного движения, правил парковки. Да? Вот если человек проникся национальной идеей, таким общим комплексом идей о том, что Беларусь это замечательно, о том, что у нее есть история, о том, что у нее есть корни, и что быть белорусом это не так-то уж и плохо, а наоборот хорошо. Я господар, Украине господаров. То, в общем, он начинает вести себя поприличнее. Да, и наша передача, там появится еще ряд других передач, неважно, может, не передачи, может быть, сериалы, может быть, фильмы, может быть, романы, может быть, поэмы, может быть, выступление слонов в цирке, что угодно. Главным результатом этого должно быть это рост налогов, в смысле... Не, налогов не. Добробыту, капитализации, доходу, разные есть чинники, але самое основное, чтобы это было добробыт миллионов хатних господарств людей, звычайных белорусов, а не добробыт 10 монополистов, которые кируются с внешними силами альбо номенклатурой. Потому что это уключэнне ў працэс інклюзіверей. Гэта тое, што павінна быць у Беларусі праз права ўласнасці. Права ўласнасці, зямля, актывы, магчымасць ствараць новыя прадпрыемствы. І перш за ўсё трэба, я ў 2007 годзе напісаў кніжку, называецца «Эканамічная канстытуцыя Рэспублікі Беларусь», якая павінна ў ідэале дапаўняць нашу канстытуцыю палітычную, таму што яна стварае гэту такую рубашку смирительную, як па-беларуску, смирительную рубашку для дзяржавы. З пункту гледжання выдаткаў, магчымы паталок, інфляцыі, дзяржаўнага доўгу. І калі гэта будзе, потому што асноўная тэрмінатар дабрабыту людзей і вообще нацыянальнай краіны гэта дзяржава, гэта чыноўнікі, гэта, я кажу, і распараджальнікі чужого. Калі мы іх абмежуем канстытуцыяй эканамічнай, тады, я думаю, шанец на тое, каб эта рэалізацыя нашай гэтай ідэі Беларусь 11% сусветнага ВВП, яна будзе значна больш прывабнай і рэалістычнай. Я бы хотел Ты заверши свою думку. Я уже прочуваю, что ты скажешь, и я хотел бы, Мне бы хотелось увидеть разницу, потому что в вашем исполнении национальная идея это только про цифры? Или это есть какие-то еще дополнительные сюжеты, которые цифр не касаются? Справа в том, что цифра, гэта лічба, гэта основа, гэта вяршына піраміды, з якой складаюцца дзеянні шмат якіх асоб, арганізацый, інстытуцый. Таму што лічба гэта матэрыяльныя і нематэрыяльныя актывы. Перш за ўсё, нематэрыяльныя актывы гэта магчымасць ствараць нейкі прадукт, які карыстаецца попытам унутры краіны, на знешніх рынках. Давайте я еще проще спрошу. С вашей точки зрения, перевод богослужения в православных церквях Беларуси на белорусский язык, он поможет передвинуться в Беларуси, белорусам подойти к 1% от экономики? Я з пункту гледжання дзяржаўнай палітыкі кажу, што гэта ініцыятыва кожнага чалавека, рэлігіі, православия, католицизму. Сейчас в православных церквях самая большая церковь в Беларуси, только строго церковнославянский. Если у верующих появится выбор, они могут еще и на белорусском заказать. Как вы думаете, с вашей точки зрения, это поможет реализации? Глаза загорятся. Нас до 1%. Я думаю, трэба паглядзець на церковныя тэксты, на тое, якую вартасць яны нясуць. Я чытаў некія энцыклікі з Ватыкану, а таксама чытаў тэксты праваслаўных святароў з Расіі. І тое, што яны там кажуць, гэта па сутнасці бальшавізм з пункту гледжання, марксізм з пункту гледжання
гледжання эканомікі гэта тое, што безумоўна аддаляе Беларусь ад вось менавіта гэтай мэты. І тут зноў, чаму, напрыклад, рэлігія ў Чылі, у краіне там каталіцкая, яна не перашкаджае, таму што зноў ёсць акцэнт на нейкія вартасці. Ёсць такое Acton Institute у Злучаных Штатах, які з'яўляецца інстытуцыя, які нясе вартасці прадпрымальніцтва, прыватнай ўласнасці, з вольнага гандлю, і кажа, што гэта менавіта выснова, вось, якую мы робім з Бібліі, з каталіцызму. Ёсць там пратэстанцкія краіны і такія, і такія. Вось калі вось было так даследаванне Дрэя Ларіонава, які параўноўваў працягу апошніх 300 гадоў менавіта эканамічна матэрыяльны дабрабыт і рэлігію, і ён зрабіў выснову, гэта не я, гэта ён, што менавіта праваслаўныя краіны, яны маюць значна меншыя тэмпы развіцця, чым тыя краіны, якія мелі іншыя рэлігіі. Вот тут пратэстанты на першым месцы, потым каталіцызм, іудаізм на другім месцы, праваслаўе на яшчэ адным месцы. Можа, гэта чыннік, але зноў, калі мы глядзім на ўласнасць, калі, напрыклад, нехта там кажа, альбо гэта там палітычная партыя, альбо там нейкая рэлігійная суполка, што беларусы не дазрэлі да прыватнай ўласнасці на зямлю альбо на актывы, ну, там вот гэта ёсць вораг, пятая колонна Беларусі, нашай дзяржаўнасці, нашай нацыянальнай ідэі. Я крыху патлумачу, што хацеў сказаць Максім. Мы ідзем, вот узялі вот за нацыянальную ідэю, вот гэты 1%, ідзем да яго. На якой мове мы ідзем? Гэта важна ці не? Кожны ідзе на сваёй мове. Безумоўна, трэба, каб дзяржаўныя органы кіравання размаўлялі на роднай мове, на беларускай мове. Трэба шанаваць і сімволіку і гістарычную. Зноў, тут менавіта так, калі мы, вот я размаўляю, напрыклад, з нашым прадпрымальнікі, з бізнесоўцамі, якія там і буйны бізнес, і такі бізнес. Для них дыскурс, які папулярны ў такім культурным атачэнні, ён ввогуле чужы. Потому что для них вот, варункі, якія ствараюць у нашай краіне, гэта важна, канкурэнцыя варунка, напрыклад, у Расіі, у Еўрапейскім звязе, грошы. І потым, калі яны вось гэта робяць, яны думаюць, ну, слухайце, ну, дакументы на якой мове вы робіце, на беларускай альбо на расійскай? Ну, усе робяць на расійскай, таму што няма запатрабавання, альбо няма там нават опцыі рабіць гэта на беларускай мове. Але калі гэта рабіць эвалюцыйна, вось я зноў нагадаю досвед таго ж Квебеку, Квебекуарс, якія былі, они таксама за там 30 гадоў пры эвалюцыйным такім укладзе у англамоўным асяроддзі зрабілі франкафонную там штат. Вось, ну, зноў там яшчэ ёсць элемент такі датацыі, не датацыі з пункту гледжання федэральнай Канады, але зноў гэты шлях, які эвалюцыйны, які зробіць попыт і культур, вось запыт на гэта з пункту гледжання ўжо не толькі бізнесу, але зноў гэта так званыя інтэлектуальныя арыстакраты, ён павялічвае шанец на тое, што культура і мова будзе значна больш важнымі для ідэнтыфікацыі менавіта гэтага бізнеса. Так што я тут не бачу ніякога, але я бы не стаў бы ввогуле тут там сказаць на вяршыну гэтай піраміды ставіць менавіта гэтыя аспекты, таму што большасць беларусаў альбо большасць тых беларусаў эканамічна ў прадпрымальніцтве актыўных, вось, якія працуюць на свеце, они кажуць, ну, там 3-4 мовы трэба ведаць, так? Рускую, беларускую, там беларускую, там, польскую, нямецкую, ангельскую, там, может быть, китайскую цяпер. Ну, размаўляць. Я, напрыклад, лічу, што прынамсі для беларусаў трэба, як для галандцаў, ведаць там 5 моваў, а як яны, ну, все кожны будуць ведаць сваю мову для ідэнтычнасці. Тут вот читал хрестоматию тексты эстонцев 88, 89, 90, 92 год. Вот они приближаются к независимости, они вот думают о ней, они мечтают о ней. И вот из того, что вы сказали, ни один из них, я не прочитал ни одного текста, а там были собраны самые громкие, то есть то, что разошлось больше всего, не было сказано про экономический успех. А в общем, с точки зрения бизнесмена, ну, такого вот упертого, да, который видит вот только либо бизнес-план, либо ничего. Да, там была сплошная романтика какая-то и балаган, потому что они говорили о том, что мы европейцы. Они говорили о том, что мы часть скандинавской цивилизации, ну, какие-то цивилизационные, какие-то вот романтические вещи. И самое смешное, да, особенность эстонского национального движения в Эстонии в том, что оно началось с конкурсов песен.
песен. Да, гісторык Март Лаар у 31 год, прачытаўшы адзін кнігу гэтага нобелевскага лаўрэата Мілтона Фрідмана «Free to choose», зрабіў лепшыя рэформы за ўсіх тых прафесаров, якія зрабілі. То есть получается так, что Эстония сейчас самая успешная, да, никто это не отрицать не будет. Вот недавно читал, что скандинавские страны, безумовно, впервые за всю, там просто ошеломительно, недавно читал текст недели 2 назад о том, что эстонские рабочие начали возвращаться из Хельсинки, потому что работу у себя в Таллине проще найти за те же самые деньги, можно не ездить каждый день через Рижский залив. Так вот, и получается так, следующая картина. Люди ведут себя как романтики, как поэты, а потом, как бы там через запятую, через два поворота получается экономический рост. Добра ведаю Марта Лара, и вось яны менавіта яны. Просто, извините, ты говорю, может быть, вот эту вашу замечательную цель, которую мы все, дай Боже, все принимаем, потому что, в общем... Все хотим по 500 так минимум. Да, по 50, это вовремя не будет еще 500. раз, те же сказали, по 50 тысяч минимум. Я згоден. Все хотят по 50 Чакаю тысяч. одразу після виходу нашої програми в ефір. 50 годов. Просто, может быть, эту цель как-нибудь вынести за скобки, то есть стремиться к ней, но, в общем, как мы видим на примере Эстонии, нужно петь, а оно как-то не будет там... там то есть пение сплачивает коллектив. Безумовно, у нас так само там і у Ісландії нас сплачває, там і у Ірландії нас сплачває. У нас інша культура. Білоруси такі не співають таких там песен. У нас, мы не можем принять некие імпорт інстытуцыі ў гэтым сэнсе спеваў. Где-то есть что-то свое. Так, нехта, але вы ведаеце, мы таксама жывем у Беларусі, ведаем... Прасцей кажучы, вот трэба спачатку давесці жыхарам тэрыторыі Беларусь, што мы нацыя, у нас есть своя гісторыя, у нас есть своя годность, своя мова. Вот мы давайте, вот, мы ж вот, и теперь к одному отсутку. Вот глядите, вот ты проедешь... Один отсуток сам появится. Приедешь, например, в некую там у Витебщину, так? Ты кажешь, у нас есть своя мова, у нас своя нация, у нас история. У них зовсім інше уявлення тим, яка у нас історія, яка нація, яка мова, у них їх родна. Так само, моя родна мова була, яка я був у Совєтському Союзі, була польська. Я почав говорити на польській мові. І потім ти кажеш, у нас є одна мова, одна нація. Ну так, я був зовсім іншим осередку. І таких, як я, було там 500 000 людей у Бересті, у Городні, а у Вітебщині було зовсім інше. І сьогодні ми живемо у контексті, коли на перший погляд ми Республіка Білорусь, так, це вельми важливо, щоб ми уявляли, що наша країна, суверенітет, як зробити так, щоб Лукашенко каже, пошли там 5 месяцев. А галоўны вораг эканоміка. Потому что он ведае, што людзі, калі у адрозненні ад эстонцаў, якія вельмі добра там маюць же там $20 000 на душу насельніцтва, тому што яны пачыналі з пункту гледжання беларусаў, Эстонія былі найбольш заможнейшымі краінамі или рэспублікамі Савецкага Саюза. Яны дзеяны на 20, а мы на 6. И вот у 3 раза нас обогнали, потому что мы взяли не той план. Мы взяли план народной там, экономичной демократии, у якой есть спадары, альбо якія власнікамі там актываў. А мы взяли вось гэту колхозную модель, спрабавалі яшчэ супраць цывілізацыі пайсці, і апынуліся ў разбітага карыта, калі гэта карыта таксама можа быць загрожана там нейкім там імперыяй з усхода, калі гэта такое адбудзецца. Але зноў светапогляд павінны сёння быць накіраваны на тое, што пры захаванні вось менавіта гэтай арыентацыі культуры, стварэння попыту, моды на беларускасць, на сімвол, на адукацію людей. Чому, наприклад, там, як ми зв'язані там, з 15 стагоддзям, з 18 стагоддзям, там, дні волі, нядзелі волі, там, не знаю, все, що угодно може бути. І потім, коли ствараєш варунки, у яких білорусів лепш, чим у Україні, лепш, чим у Росії, лепш, чим там, не знаю, у Южній Кореї, тоді ось, менавіта, люди будуть ганоритися тим, що вони стварають там білоруський продукт. Чому, наприклад, ось, з чого починати буде? World of Tanks, iTransition, шмат фірмаў, якія ёсць у Беларусі сусветнай знаёмасці, зрабіць такія вось, як нават у Варшаве жа ёсць skyscrapers, гэтыя хмарачосы, і кожны, каб на даху кожнага з парачоса было беларуская назва менавіта гэтай фірмы. Чаму іх няма? Таму што іх тут могуць пасадзіць, могуць раздзець, могуць збанкрутаваць эти кампаніі. І зноў, гэтыя беларусы, якія дабіліся поспеху, яны не могуць адчуваць у некай там быць ганаровымі грамадзянамі нашай краіны.
Чаму ў гэтым годзе мы напісалі платформу нацыянальнага бізнеса, асобная частка з'яўляецца партнёрства вялікага і малога бізнесу, таму што калі для вялікага бізнесу беларускага мы не ствараем спрыяльных варункаў, а ствараем для кітайцаў, для арабаў, для нейкіх там асобных там кампаніяў, то мы менавіта самых паспяховых беларусаў мы адлучаем ад нацыянальнай ідэі, ад нацыянальнага нашага поспеху. Мы зразумелі асноўную думку, тым не менш, вот, Ярослав, як вы зараз расказалі нам пра, вот вы напісалі кнігу «Эканамічная канстытуцыя Беларусі», нацыянальная ідэя, гэта павінна быць вот таксама такі томік кшталту эканамічнай канстытуцыі, ці вот вы так напишите и скажете, я принес вам национальную идею, бух, по столе, только мухи у розныя бакі. Грубо кажучы, гэта павінна быць тэкст задання для кожнай такой сацыяльнай групы, якое павінна быць там распрацована ў такіх вялікіх мазках нашымі там вялікімі мыслителямі, там як Алексеевич, як не ведаю, там з пункту гледжання беларускай свядомасці. Вось, калі просто напісалі, што рабіць трэба там тым людзям, якія за таго, як працягваць альбо развіваць беларускую культуру, беларускую мову, там попыт на беларускую гісторыю. Вось там не шляхам там усе павінны гэта вывучаць і больш нічога, так? А просто вот я магу стварыць тыя варункі, якія вось і давядуць да таго, што людзі будуць працаваць менавіта в Беларусі. Беларус там сотні тысячаў беларусаў, якія запрацавалі свой аўтарытэт, грошы, прыйдуць да нас у сваю краіну, вернуцца для таго, каб таксама рэалізаваць сябе тут. Што Беларусь будзе на мапе Еўропы, таму што тут будзе лепш працаваць з пункту гледжання генерацыі нейкіх новых думак, тым больш у кантэксце там 4-й прамысловай рэвалюцыі, чым, напрыклад, у суседняй там Расіі, Украіне, Казахстане. Вось, але зноў закрывацца вось ад там пратэкцыянізмам нейкім, там настойваць на менавіта беларускіх грошах, гэта я супраць гэтага. Я за тое, каб, напрыклад, у Канстытуцыі з'явілася такая зноў гістарычная рэч, як магчымасць кожнага беларуса ствараць залатыя грошы на залатым стандарце. Залаты талер, вось таксама наш можа быць першы, я чуў, каб Беларусь была першай краінай у свеце, якая восстановіць рэальны смысл гроша ў свеце. Гэта было бы такі наш, я кажу, сярэдні палец для ўсіх тых, якія навязывают свои грошы нам. Хорошо, тогда получается, давайте я, наверное, просто уточню. С вашей точки зрения, человеку, который вообще ничего не думает о том, кто он, чего он, то есть человек с мерцающей идентичностью, или человек с потухшей идентичностью, или человек с идентичностью, у которого она вообще никогда и не горела, он будет работать хуже, он будет придумывать хуже или вообще ничего не будет придумывать по сравнению с человеком, у которого что-то такое там пылает и горит. То есть люди, например, такие там 20-30 годов нечто ствараюць, не думают ни про беларускую, ни про ніякую ідэнтычнасць, нацыянальную ідэю, але ёсць дзеці, якія ёсць внукі. І зноў, калі будзе нейкія там грамадская супольнасць актыўнічаць і не ствараць прадукты, якія будуць моднымі, якія папулярнымі, якія будуць павялічваць нематэрыяльныя актывы ў постаці бренду, сувязяў, укладу, тому что, наприклад, ось частка бізнесу, сучасного бізнесу являється там the art of giving. Тобто, як ти ось віддаєш некі, ділишся з супольністю, з нашою національною супольністю або сусідною супольністю некими своїми досягненнями. І коли ця частка буде там наша біла-червона-біла, там білоруська, ну ось так само, ён може бути таким, як шмат наших там великих бізнесовців сьогодні, не ангажовані ні во що. Але у них знову іншае пакаленне. Мы ж кажам пра тое, каб вось зрабіць іх дзяцей і внукаў часткай гэтай ідэі, яны гэта капіталы могуць пусціць жа на карысць нашай краіны. На завяршэнне ўсё ж такі на вот гэтай, вобразна, там кнізе, дзе вот выкладзены ўсе вот гэтыя вот тэхнічныя заданні. Будзе якая-нибудь короткая назва. Там не напишешь же просто там тэхнічнае заданне по выкананню нацыянальнай ідэі. А вот нейкі вот слоган можа быць, які можа вот запаліць огонь у вачах і каб мы пачалі рухацца. Мы кожны год робім такія экспертныя школы і робім слоганы для сваёй майкі. Вось. І майка там 2 гадоў таму была у нас «Вышывай свабоду». «Вышывай свабоду», калі ты кожны вось сцяжок
вышываешь кожную ниточку, кожны робіць, і потым робіцца ўсё менавіта гэта вось нацыянальны колер, нацыянальны такі арнамент. Вот кожны чалавек, ось нітачка, якая вышывае гэту свабоду, і потым робіцца наш нацыянальны арнамент, Беларусь, якая і зойме дастойнае месца ў свеце. Ну, слоган для... Вышывай свабоду. Вышывай свабоду. Так. Дзякуй вялікі. Я чакаў, што это ўсё будзе звядзецца там, да, вот уже прогучала такое, я гаспадар у краіне гаспадароў, але вышывай Так свабоду само. мне таксама. Я могу показать, у меня майка тут есть. Здымайце. О, смотри, гляди. Все, вышывай свабоду. Дзякуй вялікі. Ну і вот не адмыслова, але вот кубачак ад Еврорадыо і нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам Сымбаль Бай дорым Ярославу Романчуку, і надпіс тут: хто шукае, той знаходзіць. Супер. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Максим Гарунов, Зміцер Лукашук, Ярослав Романчук. Ідея X на Єврорадіо.